Раздзел 19. Дзікуны зноў наведваюць выспу Рабінзона. Крушэнне карабля. Надышоў снежань, і час было збіраць ураджай. Я працаваў у полі з ранку да вечара. І вось аднойчы, выйшаўшы з дому, калі яшчэ не зусім развіднела, я на вялікі свой жах убачыў на беразе мілі за дзве ад мае пячоры полымя вялікага вогнішча. Я спыніўся як укопаны. Значыць, на маёй выспе зноў з'явіліся дзікуны. І з'явіліся яны не ў тым баку, дзе я амаль ніколі не бываў, а тут, непадалёку ад мяне. Я стаіўся ў гаі, што акружаў мой дом, не адважваючыся ступіць кроку, каб не наткнуцца на дзікуноў. Аднак і застаючыся ў гаі, я ўсё роўна быў вельмі занепакоены. Я баяўся, што калі дзікуны пачнуць шнырыць па выспе і ўбачыць мае ўробленыя палеткі, мой статак, маё жытло, яны адразу ж здагадаюцца, што на выспе жывуць людзі і не супакояцца, пакуль не адшукаюць мяне. Марудзіць было немагчыма. Я хутка вярнуўся да сябе за агароджу, падняў за сабою лескі, каб не пакідаць слядоў, і пачаў рыхтавацца да абароны. Я падрыхтаваў усю сваю артылерыю, так я зваў мушкеты, якія стаялі на лафетах уздоўж знадворнай сцяны, агледзеў і зарадзіў абодва пісталеты і вырашыў абараняцца да канца. Я праседзеў у сваёй крэпасці каля 2 гадзін, ламаючы галаву, што б мне яшчэ такое прыдумаць для абароны майго ўмацавання. Як шкада, што ўсё маё войска складаецца з аднаго толькі чалавека, падумаў я. У мяне няма нават лазутчыкаў, якіх я здолеў бы паслаць у разведку. Што робіцца ў лагеры ворага, я не ведаў. Гэта няпэўнасць прыгнятала мяне. Я схапіў падзорную трубу, прыставіў лескі да крутога схілу гары і дабраўся да вяршыні. Там я лёг ніцма і направіў трубу на тое месца, дзе бачыў агонь. Дзікуны, іх было 9 чалавек, сядзелі вакол невялікага вогнішча зусім голыя. Вядома, вогнішча яны расклалі не для таго, каб пагрэцца, у гэтым не было патрэбы, таму што стаяла страшэнная гарачыня. Не, я быў упэўнены, што на гэтым вогнішчы яны смажылі свой жахлівы абед з чалавечага мяса. Дзічына, вядома, была ўжо нарыхтаваная, толькі жывая ці забітая, гэтага я не ведаў. Людаеды прысталі да выспы на 2 пірогах, якія цяпер стаялі на пяску. Быў час адліву, і мае жудасныя госці, відаць, чакалі прыліву, каб плыць назад. Так і здарылася. Як толькі пачаўся прыліў, дзікуны кінуліся да лодак і адчалілі. Я забыў сказаць, што за гадзіну ці паўтары да ад'езду яны скакалі па беразе. З дапамогай падзорнай трубы я добра бачыў іх дзікія скокі. Як толькі я ўпэўніўся, што дзікуны пакінулі выспу і зніклі, я злез з гары, ускінуў на плечы абедзве стрэльбы, заткнуў за пояс 2 пісталеты, а таксама сваю вялізную шаблю без ножнаў і, не трацячы часу, накіраваўся да таго пагорка, адкуль рабіў свае першыя назіранні пасля таго, як заўважыў на беразе чалавечы след. Дабраўшыся да гэтага месца, што заняло часу не меней 2 гадзін, бо я быў нагружаны цяжкою зброяй, я азірнуў у бок мора і ўбачыў яшчэ 3 пірогі з дзікунамі, якія плылі ад выспы да мацерыка. Гэта прывяло мяне ў жах. Я пабег да берага і ледзь не закрычаў ад гневу, калі ўбачыў рэшткі таго жудаснага балявання, якое там адбывалася. Кроў, косці і кавалкі чалавечага мяса, якое гэтыя ліхадзеі толькі што паядалі ў скоках і весялосці. Мяне ахапіла такое абурэнне. Я адчуў такую нянавісць да гэтых забойцаў, што мне захацелася жорстка адпомсціць ім за іх крыважэрнасць. Я пакляўся, што калі наступны раз зноў убачу на беразе іх агіднае баляванне, я нападу на іх і знішчу ўсіх, колькі б іх не было.
Няхай я загіну ў няроўным баі, няхай сабе яны разарвуць мяне, казаў я сабе, але не магу ж я дапусціць, каб у мяне на вачах людзі беспакарана елі людзей. Аднак прайшло 11 месяцаў, а дзікуны не з'яўляліся. За ўвесь гэты час мой ваяўнічы запал ніколькі не астыў, я толькі і думаў пра тое, як бы мне знішчыць людаедаў. Я вырашыў напасці на іх знянацку, асабліва калі яны зноў падзеляцца на дзве групы, як гэта было ў апошні іх прыезд. Я не падумаў тады, што калі нават і пераб'ю ўсіх дзікуноў, што прыедуць да мяне, дапусцім, іх будзе 10 ці 12 чалавек, то на другі дзень ці праз тыдзень, а можа праз месяц, мне давядзецца мець справу з новымі дзікунамі. А там зноў. І так бясконца, пакуль я сам не ператваруся ў такога ж жахлівага забойцу, як гэтыя няшчасныя, што паядаюць уласных братоў. 15 ці 16 месяцаў я правёў у няспыннай трывозе. Я кепска спаў, кожную ноч сніў жахлівыя сны і часта ўсхопліваўся з пасцелі, дрыжучы ад страху. Часам мне снілася, што я сам забіваю дзікуноў, і мне падрабязна маляваліся ў сне моманты нашых боек. Днём я таксама не меў ні хвіліны спакою. Зусім магчыма, што такое напружанне і трывога ў рэшце рэшт давялі б мяне да вар'яцтва, калі б раптам не здарылася падзея, якая адразу ж адцягнула ўсе мае думкі ў другі бок. Гэта адбылося на 24-м годзе майго жыцця на выспе, у сярэдзіне траўня, калі верыць майму несамавітаму драўлянаму календару. Увесь гэты дзень, 16 траўня, грымеў гром, бліскала маланка, і навальніца не сціхала ні на хвіліну. Позна вечарам я чытаў кнігу, стараючыся забыць свае хваляванні, раптам я пачуў гарматны стрэл. Мне здалося, што ён данёсся да мяне з мора. Я сарваўся з месца, у момант прыставіў лескі да схілу гары і хутка, дарэмна баючыся патраціць нават адно імгненне, стаў караскацца па лесках уверх. Якраз у тую хвіліну, калі я апынуўся на вяршыні, перада мною далёка ў моры бліснуў агеньчык, а праз паўхвіліны пачуўся другі гарматны стрэл. «У моры гіне карабель», – сказаў я сам сабе. Ён падае сігналы, ён спадзяецца, што будзе выратаваны. Напэўна, непадалёку знаходзіцца другі які-небудзь карабель, у якога ён просіць дапамогі. Я быў вельмі ўсхваляваны, але ніколькі не разгубіўся і паспеў сцяміць, што хоць я і не маю сілы памагчы гэтым людзям, затое, можа, яны дапамогуць мне. У адзін момант я сабраў усё ламачча, якое ляжала паблізу, склаў яго ў кучу і падпаліў. Дрэва было сухое, і, нягледзячы на моцны вецер, полымя вогнішча ўзнялося так высока, што з карабля, калі гэта сапраўды быў карабель, не маглі не заўважыць майго сігналу. І агонь быў несумненна заўважаны, таму што, як толькі ўспыхнула полымя вогнішча, пачуўся новы гарматны стрэл, потым яшчэ і яшчэ, усё з таго ж боку. Я падтрымліваў агонь усю ноч, да раніцы, а калі зусім развіднела і перадранішні туман крыху развеяўся, я ўбачыў у моры прама на ўсходзе нейкі цёмны сілуэт. Але што гэта было? Корпус карабля ці ветразь? Я не мог разгледзець нават у падзорную трубу, таму што было вельмі далёка, а мора ўсё яшчэ засцілаў туман. Усю раніцу я назіраў за морам і тым прадметам і пераканаўся, што ён нерухомы. Можна было меркаваць, што гэта карабель, які стаіць на якары. Я не вытрымаў, схапіў стрэльбу, падзорную трубу і пабег на паўднёва-ўсходні бераг да таго месца, дзе пачыналася каменная града, што выходзіла ў мора. Туман ужо развеяўся, і, забраўшыся на бліжэйшы ўцёс, я мог выразна распазнаць корпус карабля. Сэрца маё сціснулася ад гора.
Відаць, няшчасны карабель наскочыў на нябачныя падводныя скалы і разбіўся на тым месцы, дзе яны заступалі шлях шалёнаму марскому цячэнню. Гэта былі тыя ж самыя скалы, што некалі пагражалі і мне. Калі б тыя, што пацярпелі крушэнне, заўважылі выспу, яны напэўна спусцілі б шлюпкі і паспрабавалі б дабрацца да берага. Але чаму яны стралялі з гармат адразу пасля таго, як я запаліў сваё вогнішча? Магчыма, убачыўшы касцёр, яны спусцілі на ваду выратавальную шлюпку і пачалі кіравацца да берага, але не мелі сілы адолець шалёную буру, іх знесла ў бок, і яны ўсе патанулі. А магчыма, яшчэ да крушэння яны засталіся без лодак. У час жа буры здараецца і так. Калі судна пачынае тануць, людзям часта даводзіцца, каб аблегчыць груз, выкідаць свае шлюпкі за борт. Магчыма, гэты карабель быў не адзін. Можа, разам з ім у моры было яшчэ 2 ці 3 караблі, і яны, пачуўшы сігналы, падплылі да няшчаснага сабрата і падабралі яго экіпаж. Праўда, гэтак наўрад ці магло здарыцца, другога карабля я не бачыў. Але які б лёс не напаткаў тых няшчасных, я не мог ім дапамагчы, і мне заставалася толькі аплакваць іх пагібель. Мне было шкада і іх, і сябе. Яшчэ больш пакутліва, чым раней, я адчуў у гэты дзень увесь жах свае адзіноты. Ледзь толькі я ўбачыў карабель, я зразумеў, як страшэнна змаркоціўся я без людзей, як страшэнна мне хочацца бачыць іх твары, чуць іх галасы, паціскаць ім рукі, размаўляць з імі. Мае вусны міжвольна і бясконца паўтаралі словы: «Ах, калі б хоць 2 ці 3 чалавекі! Не, няхай сабе нават хоць адзін толькі выратаваўся і прыплыў да мяне. Ён быў бы мне таварышам, сябрам, і я здолеў бы дзяліць з ім гора і радасць». Ні разу за ўсе гады мае адзіноты не адчуваў я такога палкага жадання сустрэчы з людзьмі. Няхай бы хоць толькі адзін. Ах, хоць бы адзін, паўтараў я 1000 разоў. І гэтыя словы распальвалі ва мне такі сум, што, вымаўляючы іх, я сутаргава сціскаў кулакі і так моцна сашчэпліваў зубы, што потым доўга не мог іх расцяць. Раздзел 20. Рабінзон робіць намер пакінуць сваю выспу. Да апошняга года майго жыцця на выспе я так і не даведаўся, ці выратаваўся хто-небудзь з таго карабля, які загінуў. Праз некалькі дзён пасля караблекрушэння я знайшоў на беразе, насупраць таго месца, дзе разбіўся карабель, цела Юнгі. Я глядзеў на яго, шчыра сумуючы. У яго быў такі мілы, такі дабрадушны малады твар. Магчыма, калі б ён застаўся жывы, я палюбіў бы яго, і жыццё маё зрабілася б куды шчаслівейшым. Але не варта плакаць па тым, чаго ўсё роўна не вернеш. Я доўга блукаў па ўзбярэжжы, а потым зноў падышоў да тапельца. На ім былі кароткія палатняныя штаны і матроская куртка. Не было ніякіх прыкмет, па якіх можна было б вызначыць, якой ён нацыянальнасці. У кішэнях у яго я не знайшоў нічога, апрача 2 залатых манет і люлькі. Бура сціхла, і мне страшэнна захацелася ўзяць лодку і дабрацца на ёй да карабля. Я не сумняваўся, што знайду там нямала карысных рэчаў, якія могуць мне спатрэбіцца. Але не толькі гэта спакушала мяне. Больш за ўсё мяне хвалявала надзея, што, магчыма, на караблі засталася якая-небудзь жывая істота, якую я здолею выратаваць ад смерці. І калі я выратую яе, казаў я сабе, маё жыццё будзе куды больш светлым і радасным. Гэта думка завалодала ўсім маім сэрцам. Я адчуваў, што ні днём, ні ноччу не буду ведаць спакою, пакуль не наведаю разбітае судна. І я сказаў сабе: няхай будзе, што будзе, а я паспрабую дабрацца туды. Чаго б гэта мне не каштавала, я павінен адправіцца ў мора, калі не хачу, каб мяне замучыла сумленне.
З гэтым рашэннем я паспяшаўся вярнуцца да сябе ў крэпасць і пачаў рыхтавацца да цяжкай і небяспечнай паездкі. Я ўзяў хлеба, вялікі збан прэснай вады, бутэльку рому, карзіну з разынкамі і компас. Узваліўшы сабе на плечы ўсю гэту каштоўную паклажу, я накіраваўся да таго берага, дзе стаяла мая лодка. Вычарпаўшы з яе ваду, я склаў у яе рэчы і вярнуўся па новы груз. На гэты раз я прыхапіў з сабою вялікі мяшок рысу, другі збан прэснай вады, дзясяткі 2 ячменных праснакоў, бутэльку казінага малака, кавалак сыру і парасон. Усё гэта я з вялікай цяжкасцю перанёс у лодку і адчаліў. Спачатку я пайшоў на вёслах і трымаўся па магчымасці бліжэй да берага. Калі я дасягнуў паўночна-ўсходняга канца выспы і трэба было ўзняць ветразь, каб пусціцца ў адкрытае мора, я спыніўся ў нерашучасці. Ісці ці не ісці? Рызыкаваць ці не? Пытаўся я сам у сябе. Я азірнуў на хуткі струмень марскога цячэння, што абгінала выспу, і ўспомніў, якая страшэнная небяспека пагражала мне ў час мае першай паездкі. І памалу мая рашучасць пачала слабець. Тут абодва цячэнні сутыкаліся, і я добра бачыў, што ў якое б цячэнне я не трапіў, любое з іх знясе мяне далёка ў адкрытае мора. Мая ж лодка такая малая, казаў я сабе, што варта ўзняцца свежаму ветру, яе зараз жа захлісне хваляй, і тады моя пагібель немінучая. Пад уражаннем гэтых думак я зусім аслабеў і ўжо гатовы быў адмовіцца ад свае задумы. Я зайшоў у невялічкую бухтачку, прычаліў да берага, сеў на пагорак і глыбока задумаўся, не ведаючы, што мне рабіць. Але неўзабаве пачаўся прыліў, і я ўбачыў, што справа выглядае ўжо зусім не так кепска. Выявілася, што адліў ідзе з паўднёвага боку выспы, а цячэнне прыліву з паўночнага. Так што калі я, вяртаючыся з разбітага судна, буду трымаць курс да паўночнага берага выспы, то застануся жывы і здаровы. Значыць, баяцца няма чаго. Я зноў падбадзёрыўся і вырашыў заўтра ж на світанні выйсці ў мора. Надышла ноч. Я пераначаваў у лодцы, накрыўшыся матроскім бушлатам, а раніцай рушыў у дарогу. Спачатку я ўзяў курс у адкрытае мора прама на поўнач, пакуль не трапіў у струмень цячэння, якое накіроўвалася на ўсход. Мяне панесла вельмі хутка, і менш чым за 2 гадзіны я даплыў ужо да карабля. Змрочнае відовішча адкрылася маім вачам. Карабель, відаць гішпанскі, уткнуўся носам паміж 2 уцёсаў. Карма была знесена, уцалела толькі насавая частка, і грот мачта і фок мачта былі спілаваны. Калі я падышоў да борта, на палубе паказаўся сабака. Убачыўшы мяне, ён пачаў кідацца і скавытаць, а калі я паклікаў яго, ён скочыў у ваду і падплыў да мяне. Я ўзяў яго ў лодку. Сабака паміраў з голаду і смагі. Я даў яму кавалак хлеба, і ён накінуўся на яго, як згаладалы ў снежную зіму воўк. Калі сабака наеўся, я даў яму крыху вады, і ён пачаў так прагна хлябтаць, што, напэўна, лопнуў бы, калі б даць яму ў волю. Затым я падняўся на карабель. Першае, што я ўбачыў, гэта былі 2 трупы. Яны ляжалі ў рубцы, моцна шчапіўшыся рукамі. Відаць, калі карабель наскочыў на скалу, яго ўвесь час залівала велізарнымі хвалямі, таму што была страшэнная бура, і гэтыя 2 чалавекі, баючыся, каб іх не змыла за борт, ухапіліся адзін за аднаго ды так і захлынуліся. Хвалі былі такія высокія і так часта захліствалі палубу, што карабель, па сутнасці, увесь час знаходзіўся пад вадой, і тыя, каго не змылі хвалі, захлынуліся ў каютах і ў кубрыку. Апрача сабакі, на караблі не засталося ніводнай жывой істоты.
Большую частку рэчаў, відаць, таксама змыла ў мора, а тыя, што засталіся, прамоклі. Праўда, у труме стаялі нейкія бочкі з віном ці з гарэлкай, але яны былі такія вялікія, што я нават не спрабаваў скрануць іх з месца. Было там яшчэ некалькі скрыняў, якія, відаць, належалі матросам. 2 скрыні я знёс у лодку, нават не паспрабаваўшы адчыніць іх. Калі б замест насавой часткі ўцалела карма, мне, напэўна, трапілася б нямала дабра, таму што нават у гэтых 2 скрынях я пасля знайшоў сякія такія каштоўныя рэчы. Карабель, відаць, быў вельмі багаты. Апрача скрынь, я знайшоў на караблі бочачку з нейкім спіртным напіткам. У бочачцы было не менш за 20 галонаў, і мне давялося нямала памучыцца, каб перацягнуць яе ў лодку. У каюце я знайшоў некалькі стрэльбаў і вялікую парахаўніцу, а ў ёй фунты 4 пораху. Стрэльбы я пакінуў, бо яны мне былі не патрэбны, а порах узяў. Узяў я таксама шуфлік і шчыпцы для вугалю, яны мне былі вельмі патрэбны. Узяў 2 медныя кацялкі і медны кафейнік. З усім гэтым грузам, а таксама з сабакам, я адчаліў ад карабля, бо пачынаўся прыліў. У той жа дзень, недзе каля гадзіны ночы, я вярнуўся на выспу, стомлены і змучаны ўшчэнт. Я вырашыў перанесці сваю здабычу не ў пячору, а ў новы грот, таму што туды было бліжэй. Ноч я зноў пераначаваў у лодцы, а раніцой, падмацаваўшыся снеданнем, выгрузіў на бераг прывезеныя рэчы і уважліва іх перабраў і перагледзеў. У бочачцы быў ром, але, сказаць па праўдзе, няўдалы, куды горшы за той, які мы пілі ў Бразіліі. Затое, калі я адчыніў скрыні, я знайшоў у іх многа карысных і каштоўных рэчаў. У адной з іх быў, напрыклад, куфэрак вельмі зграбнай і мудрагелістай формы. У куфэрку было многа бутэлек з прыгожымі срэбнымі коркамі. У кожнай бутэльцы не менш 3 пінт выдатнага духмянага лікёру. Там жа я знайшоў 4 бляшанкі цудоўнай зацукраванай садавіны. На жаль, 2 з іх былі сапсаваны салёнай марской вадой, але 2 былі так шчыльна закаркаваны, што ў іх не пранікла ні кроплі вады. У скрыні я знайшоў некалькі зусім яшчэ моцных сарочак, і гэта знаходка мяне вельмі ўзрадавала. Затым 1,5 тузіны каляровых шыйных хусцінак і столькі ж белых палатняных насавых хусцінак, якія мяне вельмі ўзрадавалі, таму што няма нічога прыемней, як у гарачыню выціраць спацелы твар тонкай палатнянай хусцінкай. На дне скрыні я знайшоў 3 мяшэчкі з грашыма і некалькі невялікіх зліткаў золата. Вагою, мне здаецца, каля фунта. У другой скрыні былі курткі, штаны і камзолы, даволі паношаныя, з таннай матэрыі. Прызнацца, калі я збіраўся на гэты карабель, я думаў, што знайду на ім куды больш карысных і каштоўных рэчаў. Праўда, я разжыўся на даволі прыстойную суму грошай, але ж грошы цяпер былі для мяне непатрэбным смеццем. Я ахвотна аддаў бы ўсе тыя грошы за 3-4 пары самых звычайных чаравікаў і панчох, якіх не насіў вось ужо некалькі год. Склаўшы здабычу ў надзейным месцы і пакінуўшы там сваю лодку, я рушыў назад пехатой. Была ўжо ноч, калі я вярнуўся дадому. Дома ўсё было ў поўным парадку, спакойна, утульна і ціха. Папугай прывітаў мяне ласкавым словам, а казляняты з такой радасцю кінуліся да мяне, што я не мог не пагладзіць іх і не даць ім свежых каласоў. Ранейшыя мае страхі з таго часу як быццам развеяліся, і я зажыў па-старому, без усякіх хваляванняў, урабляючы свае палі і даглядаючы жывёлу, да якой прывык яшчэ мацней, чым раней. Так я пражыў амаль 2 гады, у поўным дастатку, не ведаючы ніякіх нягод. Але ўсе гэтыя 2 гады я толькі і думаў пра тое, як бы мне пакінуць маю выспу. З той хвіліны, як я ўбачыў карабель, які абяцаў мне волю, мая адзінота зрабілася для мяне яшчэ больш ненавіснай. Дні і ночы праводзіў я ў думках пра ўцёкі з гэтай турмы.
Калі б я меў баркас, хоць бы накшталт таго, на якім я ўцёк ад маўраў, я без роздуму рушыў бы ў мора, нават не думаючы пра тое, куды занясе мяне вецер. Нарэшце я прыйшоў да пераканання, што мне ўдасца вырвацца на волю толькі ў тым выпадку, калі я захаплю каго-небудзь з дзікуноў, якія наведваюць маю выспу. Лепш за ўсё было б захапіць аднаго з тых няшчасных, якіх гэтыя людаеды прывозілі сюды, каб разарваць і з'есці. Я выратую яму жыццё, і ён дапаможа мне вырвацца на волю. Але план гэты вельмі цяжкі і небяспечны. Для таго, каб захапіць патрэбнага мне дзікуна, я павінен буду напасці на натоўп людаедаў і перабіць усіх да адзінага, а гэта наўрад ці мне ўдасца. Апрача таго, мая душа жахалася пры адной толькі думцы, што мне давядзецца праліць столькі чалавечай крыві, няхай сабе і дзеля ўласнага выратавання. Доўга гэтак змагаўся я сам з сабою, пакуль нарэшце палымяная прага волі не перамагла ўсе довады развагі і сумлення. Я вырашыў, чаго б гэта ні каштавала, захапіць аднаго з дзікуноў у першы ж раз, як яны прыедуць на маю выспу. І вось я пачаў амаль штодня падкрадвацца ад свае крэпасці да таго далёкага берага, да якога найбольш пэўна маглі прычаліць пірогі дзікуноў. Я хацеў захапіць іх знянацку. Але прайшло 1,5 года і нават болей, а дзікуны не паказваліся. Урэшце рэшт, нецярпенне маё зрабілася такое неадольнае, што я зусім забыў пра асцярожнасць і ўявіў сабе чамусьці, што калі б мне давялося стрэцца з дзікунамі, я лёгка справіўся б не толькі з адным, але і з 2, і нават з 3. Раздзел 21. Рабінзон выратоўвае дзікуна і дае яму імя Пятніца. Уявіце ж сабе маё здзіўленне, калі аднойчы, выйшаўшы з крэпасці, я ўбачыў унізе каля самага берага, гэта значыць зусім не там, дзе я чакаў іх убачыць, 5 ці 6 індзейскіх пірог. Пірогі стаялі пустыя. Людзей не было відаць. Напэўна, яны выйшлі на бераг і некуды схаваліся. Ведаючы, што ў кожную пірогу звычайна садзіцца чалавек па 6, а то і болей, прызнацца, я вельмі разгубіўся. Я ніяк не чакаў, што мне давядзецца ўступіць у бойку супроць такой вялікай варожай сілы. Іх не меней за 20 чалавек, а то бадай усе 30 будзе. Хіба я адзін усіх іх адолею, занепакоена падумаў я. Я быў у нерашучасці і не ведаў, што мне рабіць, але ўсё ж засеў у сваёй крэпасці і падрыхтаваўся да бою. Навокал была цішыня. Я прыслухоўваўся, ці не пачуюцца з таго боку крыкі або песні дзікуноў. Нарэшце мне надакучыла чакаць. Я пакінуў сваю стрэльбу пад лескамі і падняўся на вяршыню ўзгорка. Высоўваць галаву было небяспечна. Я схаваўся за гэтай вяршыняй і пачаў глядзець у падзорную трубу. Дзікуны цяпер вярнуліся да сваіх лодак. Іх было не меней за 30 чалавек. Яны расклалі на беразе вогнішча і, відаць, гатавалі на агні нейкую ежу. Што яны гатавалі, я не мог разгледзець. Бачыў толькі, што яны скачуць вакол вогнішча нейкі шалёны танец, як заўсёды звычайна скачуць дзікуны. Працягваючы назіраць за імі ў падзорную трубу, я ўбачыў, што яны падбеглі да лодак, выцяглі адтуль 2 чалавек і павалаклі да вогнішча. Відаць, яны мелі намер забіць іх. Да гэтай хвіліны няшчасныя, відаць, ляжалі ў лодках са звязанымі рукамі і нагамі. Аднаго з іх імгненна збілі з ног. Відаць, яго стукнулі па галаве дубінай ці драўляным мечам, гэтай звычайнай зброяй дзікуноў. Зараз жа на яго накінулася яшчэ 2 ці 3 і ўзяліся за работу. Распаролі яму жывот і пачалі патрашыць. Другі палонны стаяў тут жа, чакаючы свае чаргі.
Узяўшыся за першую ахвяру, мучыцелі забылі пра яго. Палонны адчуў сябе на волі, і ў яго, відаць, узнікла надзея на выратаванне. Ён раптам кінуўся наперад і з незвычайнай хуткасцю прыпусціў наўцёкі. Ён бег пясчаным берагам у той бок, дзе было маё жытло. Прызнаюся, я страшэнна напалохаўся, калі заўважыў, што ён бяжыць проста на мяне. Ды і як было не напалохацца? У першую хвіліну мне здалося, што даганяць яго кінулася ўся шайка. Аднак я застаўся на месцы і хутка ўбачыў, што за ўцекачом гоняцца ўсяго толькі 2 ці 3 чалавекі, а астатнія, крыху прабегшы, патроху пачалі адставаць, а потым зноў павярнулі назад да вогнішча. Гэта надало мне бадзёрасці. Але канчаткова я супакоіўся, калі ўбачыў, што ўцякач далёка апярэдзіў сваіх ворагаў. Было зразумела, што калі ён здолее прабегчы з такой хуткасцю яшчэ з паўгадзіны, яго ні ў якім разе не зловяць. Дзікуноў, якія беглі берагам, і маю крэпасць падзяляла вузкая бухта, пра якую я расказваў не раз. Тая самая, куды я прычальваў са сваімі плыгамі, калі перавозіў рэчы з нашага карабля. Што ж ён будзе рабіць, гэты бядак, падумаў я, калі дабяжыць да бухты? Ён павінен будзе пераплысці яе, інакш яму не ўцячы ад пагоні. Але я дарэмна непакоіўся за яго. Уцякач, не думаючы, кінуўся ў ваду, хутка пераплыў бухту, вылез на другі бераг і, не запавольваючы кроку, пабег далей. З 3 людаедаў, што гналіся за ім, толькі 2 кінуліся ў ваду, а 3 не адважыўся. Відаць, ён не ўмеў плаваць. Ён пастаяў на тым беразе, паглядзеў услед 2 другім, потым павярнуўся і, не спяшаючыся, накіраваўся назад. Я з радасцю заўважыў, што 2 дзікуны, якія гналіся за ўцекачом, плылі разы ў 2 павольней за яго. І вось тут я зразумеў, што надышоў час дзейнічаць. Сэрца маё загарэлася. «Цяпер або ніколі», – сказаў я сам сабе і памчаўся наперад. Выратаваць гэтага няшчаснага, чаго б гэта ні каштавала. Не трацячы часу, я збег па лесках да падножжа гары, схапіў пакінутыя там стрэльбы, затым з такой жа хуткасцю зноў узабраўся на гару, спусціўся з другога боку і пабег наўскасяк проста да мора, каб спыніць дзікуноў. І таму, што я бег уніз па схіле пагорка самай кароткай дарогай, то хутка апынуўся паміж уцекачом і яго праследавацелямі. Ён уцякаў, не азіраючыся, і не заўважыў мяне. Я крыкнуў яму: «Стой!» Ён азірнуўся і ў першы момант, здаецца, спалохаўся мяне яшчэ больш, чым сваіх праследавацеляў. Я зрабіў яму знак, каб ён наблізіўся да мяне, а сам пайшоў павольным крокам насустрач тым 2 дзікунам, якія гналіся за ім. Калі пярэдні параўняўся са мною, я нечакана кінуўся на яго і прыкладам стрэльбы збіў яго з ног. Страляць я баяўся, каб не спудзіць астатніх дзікуноў, хоць яны былі далёка і наўрад ці маглі пачуць мой стрэл, а калі бы пачулі, то ўсё роўна не здагадаліся б, што гэта такое. Калі адзін з пагоні ўпаў, другі, відаць, спалохаўшыся, спыніўся. Я між тым спакойна набліжаўся да яго. Але калі, падышоўшы бліжэй, я ўбачыў, што ў руках у яго лук і страла, і што ён цэліцца ў мяне, мне міжволі давялося стрэліць. Я прыцэліўся, спусціў курок і паклаў яго на месцы. Няшчасны ўцякач, нягледзячы на тое, што я забіў яго абодвух ворагаў, ва ўсякім разе так яму павінна было здавацца, быў да таго напалоханы агнём і гукам стрэлу, што страціў здольнасць рухацца. Ён стаяў, як прыкаваны да месца, не ведаючы, на што адважыцца. Бегчы ці застацца пры мне, хаця, напэўна, хацеў бы ўцячы, калі б мог. Я зноў пачаў крычаць яму і паказваць на мігах, каб ён падышоў бліжэй. Ён зразумеў, зрабіў 2 крокі і спыніўся.
Потым зрабіў яшчэ некалькі крокаў і зноў стаў як укопаны. Тут я заўважыў, што ён увесь дрыжыць. Няшчасны, відаць, баяўся, што калі ён трапіць да мяне ў рукі, я зараз жа заб'ю яго, як і тых дзікуноў. Я зноў зрабіў яму знак, каб ён наблізіўся да мяне, і наогул імкнуўся як-небудзь яго падбадзёрыць. Ён падыходзіў да мяне ўсё бліжэй і бліжэй. Праз кожныя 10-12 крокаў ён падаў на калені. Відаць, ён хацеў выказаць мне падзяку за тое, што я выратаваў яму жыццё. Я ласкава усміхаўся яму і з самым прыветным выглядам вабіў яго да сябе рукой. Нарэшце дзікун падышоў зусім блізка. Ён зноў упаў на калені, пацалаваў зямлю, прыціснуўся да яе лбом і, прыўзняўшы маю нагу, паставіў яе сабе на галаву. Гэта, напэўна, павінна было азначаць, што ён клянецца быць маім рабом да апошняга дня свайго жыцця. Я падняў яго і з той жа ласкавай прыязнай усмешкай стараўся паказаць яму, што яму не трэба мяне баяцца. Але трэба было дзейнічаць далей. Раптам я заўважыў, што той дзікун, якога я стукнуў прыкладам, не забіты, а толькі аглушаны. Ён заварушыўся і апрытомнеў. Я паказаў на яго ўцекачу. «Вораг твой яшчэ жывы, бачыш?» У адказ ён прамовіў некалькі слоў, і хоць я нічога не зразумеў, але нават гукі яго голасу здаліся мне прыемнымі і мілагучнымі. Бо за ўсе 25 гадоў свайго жыцця на выспе я ўпершыню пачуў чалавечы голас. Аднак у мяне не было часу доўга думаць пра гэта. Людаед, якога я аглушыў, настолькі апрытомнеў, што падняўся і ўжо сядзеў на зямлі. І я заўважыў, што мой дзікун зноў пачынае баяцца яго. Трэба было супакоіць няшчаснага. Я ўжо быў прыцэліўся ў яго ворага, але тут мой дзікун пачаў паказваць мне знакамі, каб я даў яму шаблю, якая вісела ў мяне за плячыма. Я падаў яму шаблю. Ён імгненна схапіў яе, кінуўся на свайго ворага і адным узмахам адсек яму галаву. Такое майстэрства вельмі здзівіла мяне. Ніколі ж у жыцці гэты дзікун не бачыў іншае зброі, апрача драўлянага мяча. Пазней я даведаўся, што тутэйшыя дзікуны выбіраюць для сваіх мячоў настолькі моцнае дрэва і востраць яго так выдатна, што такім мячом можна адсекчы галаву не горш, чым стальным. Пасля гэтай крывавай расправы са сваім праследавацелем мой дзікун, з гэтага часу буду называць яго толькі сваім дзікуном, з вясёлым смехам вярнуўся да мяне, трымаючы ў адной руцэ маю шаблю, а ў другой галаву забітага. Зрабіўшы перада мною шэраг нейкіх незразумелых для мяне рухаў, ён урачыста паклаў галаву і зброю на зямлю каля маіх ног. Ён бачыў, як я застрэліў аднаго з яго ворагаў, і гэта ўразіла яго. Ён не мог зразумець, як гэта можна забіць чалавека на такой вялікай адлегласці. Ён паказаў на забітага мною і на мігах папрасіў у мяне дазволу збегаць зірнуць на яго. Я таксама, гэтак жа на мігах, пастараўся даць яму зразумець, што не забараняю яму выканаць гэта жаданне, і ён адразу ж пабег туды. Наблізіўшыся да трупа, ён знямеў і доўга ў здзіўленні глядзеў на яго. Потым нахіліўся над ім і пачаў паварочваць яго то на адзін, то на другі бок. Убачыўшы ранку, ён пачаў уважліва разглядаць яе. Куля трапіла дзікуну якраз у сэрца, і крыві выйшла мала. Адбылося ўнутранае кровазліццё. Смерць надышла імгненна. Зняўшы з мертвяка яго лук і калчан са стрэламі, мой дзікун зноў падбег да мяне. Я адразу ж павярнуўся і пайшоў адсюль, запрашаючы яго ісці за мною. Я паспрабаваў растлумачыць яму на мігах, што заставацца тут немагчыма, таму што дзікуны, якія знаходзяцца на тым беразе, могуць кожную хвіліну кінуцца за ім у пагоню. Ён адказаў мне таксама знакамі, што варта было б спачатку закапаць мерцвякоў у пясок,
каб ворагі не ўбачылі іх, калі прыбягуць на гэта месца. Я даў сваю згоду, таксама з дапамогай знакаў, і ён адразу ж узяўся за работу. Са здзіўляючай хуткасцю ён выкапаў рукамі ў пяску такую глыбокую яму, што ў ёй лёгка мог змясціцца чалавек. Затым ён зацягнуў у гэту яму аднаго забітага і засыпаў яго пяском, з другім ён зрабіў тое ж самае. Карацей кажучы, за якую-небудзь чвэрць гадзіны ён пахаваў іх абодвух. Пасля гэтага я загадаў яму ісці за мною, і мы рушылі ў дарогу. Ішлі мы доўга, таму што я павёў яго не ў крэпасць, а зусім у другі бок, у самую далёкую частку выспы, дзе быў мой новы грот. У гроце я даў яму хлеба, галінку разынак і крыху вады. Вадзе ён асабліва ўзрадаваўся, таму што пасля хуткага бегу адчуваў моцную смагу. Калі ён падмацаваўся, я паказаў яму куток пячоры, дзе ў мяне ляжаў ахапак рысавай саломы, пакрыты коўдраю, і знакамі растлумачыў яму, што ён можа легчы тут і начаваць. Бедалага лёг і імгненна заснуў. Карыстаючыся момантам, я пастараўся лепш разгледзець, як ён выглядае. Гэта быў прывабны малады чалавек, высокага росту, цудоўнага складу, рукі і ногі меў мускулістыя, моцныя і ў той жа час надзвычай зграбныя. На выгляд яму было гадоў 26. У твары яго я не заўважыў нічога панурага ці жорсткага. Гэта быў мужны і ў той жа час пяшчотны і прыемны твар. І на ім нярэдка з'яўляўся выраз лагоднасці, асабліва калі ён усміхаўся. Валасы ў яго былі доўгія і чорныя, яны падалі на твар гладкімі пасмамі. Лоб высокі, адкрыты, колер скуры цёмна-карычневы, вельмі прыемны для вока. Твар круглы, шчокі поўныя, нос невялікі. Рот прыгожы, губы тонкія, зубы роўныя, белыя, як слановая косць. Спаў ён не больш паўгадзіны, нават не спаў, а драмаў. Потым усхапіўся на ногі і выйшаў з пячоры да мяне. Я тут жа ў загоне даіў сваіх коз. Як толькі ён убачыў мяне, ён тут жа падбег і зноў упаў перада мною на зямлю, усяляк выказваючы самую пакорную падзяку і адданасць. Прыпаўшы тварам да зямлі, ён зноў паставіў сабе на галаву маю нагу і ўвогуле, як толькі ўмеў, усімі даступнымі яму сродкамі імкнуўся даказаць мне сваю бязмежную пакору. Намагаўся растлумачыць, што з гэтага дня ён будзе служыць мне ўсё жыццё. Я шмат зразумеў з таго, што ён імкнуўся мне сказаць, і пастараўся запэўніць яго, што я ім вельмі задаволены. З таго дня я пачаў вучыць яго самым неабходным словам. Перш за ўсё я сказаў яму, што буду называць яго Пятніца. Я выбраў яму гэта імя ў напамінак таго дня, калі я выратаваў яму жыццё. Затым я навучыў яго вымаўляць маё імя, навучыў таксама вымаўляць так і не і растлумачыў яму значэнне гэтых слоў. Я прынёс яму малака ў гліняным збану і паказаў, як трэба мачаць хлеб у малако. Ён адразу навучыўся ўсяму гэтаму і пачаў на мігі паказваць, што мая пачостка яму спадабалася. Мы пераначавалі ў гроце, але адразу, як толькі надышла раніца, я загадаў Пятніцы ісці за мною і павёў яго ў сваю крэпасць. Я растлумачыў, што хачу падарыць яму сякое-такое адзенне. Ён, відаць, вельмі ўзрадаваўся, таму што быў зусім голы. Калі мы ішлі паўз тое месца, дзе былі пахаваны забітыя учора 2 дзікуны, ён паказаў мне на іх магілы і ўсяляк імкнуўся мне растлумачыць, што нам варта адкапаць абодва трупы, каб зараз жа з'есці іх. Тут я зрабіў выгляд, што страшэнна ўзлаваўся, што мне агідна нават слухаць пра такія рэчы, што мяне пачынае ванітаваць ад аднае думкі пра гэта, што я ўзнелюблю і ўзненавіджу яго, калі ён толькі дакранецца да забітых. Нарэшце я зрабіў рашучы рух рукою, загадваючы яму адысці ад магіл, і ён адразу ж вельмі пакорна адышоў. Пасля гэтага мы з ім падняліся на пагорак. Мне хацелася паглядзець, ці тут яшчэ дзікуны. Я дастаў падзорную трубу і навёў яе на тое месца, дзе бачыў іх учора.
Але іх і след прастыў. На беразе не было ніводнай лодкі. Я не сумняваўся, што дзікуны паехалі, нават не паспрабаваўшы шукаць двух сваіх таварышаў, якія засталіся на выспе. Я, вядома, узрадаваўся гэтаму, але мне хацелася мець больш дакладныя звесткі пра маіх нязваных гасцей. Бо цяпер я ўжо быў не адзін, са мною быў Пятніца, і таму я зрабіўся куды смялейшы, а разам са смеласцю ў мяне абудзілася і цікаўнасць. У аднаго з забітых засталіся лук і калчан са стрэламі. Я дазволіў Пятніцы ўзяць гэту зброю, і з таго часу ён не разлучаўся з ёю ні днём, ні ўначы. Хутка мне давялося ўпэўніцца, што лукам і стрэламі мой дзікун валодае па-майстэрску. Апрача таго, я ўзброіў яго шабляй, даў яму адну сваю стрэльбу, а сам узяў дзве другія, і мы рушылі ў дарогу. Калі мы прыйшлі на тое месца, дзе учора балявалі людаеды, нашым вачам адкрылася такое жахлівае відовішча, што ў мяне замерла сэрца ў грудзях і застыла ў жылах кроў. Але Пятніца быў зусім спакойны. Такія відовішчы былі яму не ўпершыню і зусім яго не здзіўлялі. Зямля ў многіх мясцінах была заліта крывёю. Вакол валяліся кавалкі смажанага чалавечага мяса. Увесь бераг быў усыпаны касцямі людзей. 3 чарапы, 5 рук, косці ад 3 ці 4 ног і мноства іншых частак шкілета. Пятніца расказаў мне з дапамогай знакаў, што дзікуны прывезлі з сабою 4 палонных, 3 яны з'елі, а ён быў 4. Тут ён тыцнуў сябе пальцам у грудзі. Вядома, я зразумеў далёка не ўсё з таго, што ён расказваў мне, але сёе-тое ўсё ж здолеў сцяміць. Паводле яго слоў, некалькі дзён назад у дзікуноў, якія былі пад уладай аднаго варожага князька, адбылася вялікая бойка з тым племенем, да якога належаў ён, Пятніца. Чужыя дзікуны перамаглі і забралі ў палон вельмі многа народу. Пераможцы падзялілі палонных паміж сабою і павезлі іх у розныя мясціны, каб забіць і з'есці, гэтак жа, як зрабіў той атрад дзікуноў, які выбраў месцам балявання адзін з берагоў маёй выспы. Я загадаў Пятніцы раскласці вялікае вогнішча, затым сабраць усе косці, усе кавалкі мяса, зваліць іх у гэта вогнішча і спаліць. Я заўважыў, што яму вельмі хочацца паласавацца чалавечым мясам, ды яно і не дзіўна, ён жа таксама быў людаед. Але я зноў рашуча паказаў яму знакамі, што мне здаецца агіднай і мярзотнай нават сама думка пра такі ўчынак, і тут жа прыгразіў яму, што заб'ю яго пры першай жа спробе парушыць маю забарону. Пасля гэтага мы вярнуліся ў крэпасць, і я, не адкладваючы, узяўся абшываць свайго дзікуна. Перш за ўсё я надзеў на яго штаны. У адной са скрынь, якія я забраў з загінуўшага карабля, знайшлася гатовая пара палатняных штаноў. Іх давялося толькі крыху перашыць. Затым я пашыў яму куртку з казінага футра, прыклаўшы ўсе свае здольнасці і ўменні на тое, каб куртка трымалася як найлепш. У той час я ўжо быў даволі спрактыкаваны кравец. І змайстраваў яму з заечых шкурак шапку, вельмі зручную і даволі прыгожую. Такім чынам, на першым часе ён быў апрануты з галавы да ног і застаўся, відаць, вельмі задаволены, што яго адзежа не горшая за маю. Праўда, з непрывычкі яму было нязручна ў адзежы, таму што ён усё жыццё хадзіў голы, асабліва перашкаджалі яму штаны. Скардзіўся ён і на куртку, казаў, што рукавы ціснуць яму пад пахамі і націраюць плечы. Давялося сёе-тое перашыць, але мала-памалу ён прыцярпеўся і прывык. На другі дзень я пачаў думаць, дзе б мне яго змясціць. Мне хацелася ўладкаваць яго як зручней, але я яшчэ не зусім быў упэўнены ў ім і баяўся пасяліць яго разам з сабою. Я паставіў яму маленькую палатку на вольнай плошчы паміж 2 сцен мае крэпасці, і ён такім чынам апынуўся за агароджай таго двара, дзе стаяла маё жытло.
Але гэта мая перасцярога аказалася зусім дарэмнай. Неўзабаве Пятніца даказаў мне на справе, як самааддана ён любіць мяне. Я не мог не прызнаць яго сваім сябрам і перастаў асцерагацца яго. Ніколі ніводзін чалавек не меў такога вернага і адданага сябра, як мой Пятніца. Ні раздражнення, ні хітрасці не было ў яго ніколі ў адносінах да мяне. Заўсёды прыветны і гатовы да паслугі, ён быў прыхільны да мяне, як дзіця да бацькі. Я ўпэўнены, што калі б спатрэбілася, ён ахвяраваў бы дзеля мяне сваім жыццём. Я быў вельмі шчаслівы, што ў мяне нарэшце з'явіўся таварыш, і даў сабе слова навучыць яго ўсяму, што магло прынесці яму карысць, а перш за ўсё навучыць яго гаварыць на мове мае радзімы, каб мы з ім маглі разумець адзін аднаго. Пятніца аказаўся такім здольным вучнем, што лепшага і пажадаць было нельга. Але самае каштоўнае ў ім было тое, што ён вучыўся так старанна, з такой радаснай гатоўнасцю слухаў мяне, такі быў шчаслівы, калі разумеў, чаго я дабіваюся ад яго, што для мяне было вялікім задавальненнем вучыць яго і размаўляць з ім. З таго часу, як Пятніца застаўся са мною, жыццё маё зрабілася прыемным і лёгкім. І калі б я мог лічыць сябе ў бяспецы ад іншых дзікуноў, я, здаецца, сапраўды, без шкадавання згадзіўся б застацца на выспе да канца маіх дзён. Раздзел 22. Рабінзон размаўляе з Пятніцай і павучае яго. Дні праз 2 ці 3 пасля таго, як Пятніца пасяліўся ў маёй крэпасці, мне прыйшло ў галаву, што, калі я хачу, каб ён не еў чалавечага мяса, я павінен прывучыць яго да мяса жывёл. Няхай ён паспытае казінае мяса, сказаў я сам сабе і вырашыў узяць яго з сабой на паляванне. Раніцой мы пайшлі з ім у лес, і, адышоўшы 2 ці 3 мілі ад дома, убачылі пад дрэвам дзікую казу з казлянятамі. Я схапіў Пятніцу за руку і зрабіў яму знак, каб ён не варушыўся. Потым на вялікай адлегласці я прыцэліўся, стрэліў і забіў адно казляня. Бедны дзікун, не разумеючы, як можна забіць жывую істоту, не наблізіўшыся да яе, хоць ён і бачыў раней, як я забіў яго ворага, быў канчаткова ашаломлены. Ён задрыжаў, захістаўся, і мне нават здалося, што ён зараз упадзе. Ён не заўважыў казляня, якое я забіў, і яму здалося, што я хацеў забіць яго, Пятніцу. І ён пачаў абмацваць сябе, ці не ідзе часам у яго дзе кроў. Потым ён нават адхіліў палу свае курткі, каб паглядзець, ці не паранены ён. І, упэўніўшыся, што застаўся жывы і непашкоджаны, упаў перада мной на калені, абняў мае ногі і доўга штосьці тлумачыў мне на сваёй мове. Гаворка яго была незразумелая, але лёгка можна было здагадацца, што ён просіць мяне не забіваць яго. Жадаючы супакоіць яго, даказаць, што я не маю намеру рабіць яму зло, я ўзяў Пятніцу за руку, засмяяўся і, паказаўшы на забітае казляня, загадаў яму пабегчы забраць яго. Пятніца выканаў мой загад. Пакуль ён разглядаў казляня, стараючыся зразумець, чаму яно аказалася забітым, я зноў зарадзіў стрэльбу. Неўзабаве пасля гэтага я ўбачыў на дрэве, на адлегласці ружейнага стрэлу ад мяне, вялікую птушку, падобную да коршака. Жадаючы растлумачыць Пятніцу, што такое стрэльба, я падазваў яго да сябе, паказаў яму спачатку пальцам на птушку, потым на стрэльбу, потым на зямлю пад тым дрэвам, на якім сядзела птушка, як быццам кажучы яму: «Вось глядзі, зараз я зраблю так, што яна ўпадзе», і ўслед за тым стрэлю. Птушка ўпала і аказалася не коршакам, а вялікім папугаем. І на гэты раз, нягледзячы на ўсе мае тлумачэнні, Пятніца ад страху нібыта скамянеў. Тут толькі я здагадаўся, што асабліва ўражвала яго, калі я страляў са стрэльбы. Да гэтага часу ён яшчэ ні разу не бачыў, як я зараджаю стрэльбу.
І, відаць, думаў, што ў гэтай жалезнай палцы сядзіць нейкая злая чарадзейная сіла, якая прыносіць на любой адлегласці смерць чалавеку, зверу, птушцы, наогул усякай жывой істоце, дзе б яна не знаходзілася, блізка ці далёка. Ён і потым яшчэ доўгі час няздольны быў адолець у сабе страх і здзіўленне перад кожным маім стрэлам. Мне здаецца, калі б я толькі дазволіў яму, ён пачаў бы пакланяцца мне і маёй стрэльбе, нібыта мы былі багамі. Першы час ён не адважваўся нават дакрануцца да стрэльбы. Але затое размаўляў з ёю, калі думаў, што я не чую, як з жывою істотай. Пры гэтым яму здавалася, што стрэльба яму адказвае. Потым ужо ён мне прызнаўся, што ён упрошваў стрэльбу, каб яна злітавалася над ім. Калі Пятніца крыху апамятаўся, я прапанаваў яму прынесці мне забітую дзічыну. Ён зараз жа пабег па яе, але вярнуўся не адразу, таму што яму давялося доўга шукаць птушку. Як выявілася, я не забіў яе, а толькі параніў, і яна адляцела далёка ў бок. Нарэшце ён усё-такі знайшоў яе і прынёс. Я ж выкарыстаў яго адсутнасць, каб зноў зарадзіць стрэльбу. Я лічыў, што да пэўнага часу будзе лепей не паказваць яму, як гэта робіцца. Я спадзяваўся, што нам трапіцца яшчэ якая-небудзь дзічына, але больш нічога не траплялася, і мы вярнуліся дадому. У той жа вечар я садраў шкуру з забітага казляняці і старанна выпатрашыў яго. Потым распаліў вогнішча і, адрэзаўшы кавалак казляціны, зварыў яго ў гліняным гаршку. Атрымаўся цудоўны мясны навар. Я паспытаў яго і прапанаваў Пятніцу. Вараная страва яму вельмі спадабалася, толькі ён здзівіўся, навошта я яе пасаліў. Ён пачаў паказваць мне на мігах, што соль агідная, непрыемная ежа. Узяўшы ў рот дробачку солі, ён пачаў пляваць і зрабіў выгляд, нібыта яго пачынае ванітаваць, а потым выпаласкаў рот вадою. Каб запярэчыць яму, я, ў сваю чаргу, паклаў у рот кавалачак мяса без солі і таксама пачаў пляваць, паказваючы, што мне праціўна есці без солі. Але Пятніца ўпарта стаяў на сваім. Мне так і не ўдалося прывучыць яго да солі. Толькі праз многа часу ён пачаў саліць сваю ежу, ды і то вельмі патрошачку. Накарміўшы свайго дзікуна варанай казляцінай і булёнам, я вырашыў пачаставаць яго на другі дзень той жа самай казляцінай, толькі ўжо ў выглядзе смажаніны. Смажыў я яе над вогнішчам, як гэта часта робіцца ў нас у ангельшчыне. З двух бакоў вогнішча ўтыкаюць у зямлю дзве жэрдкі, зверху прымацоўваюць паміж імі папярочную жэрдку, вешаюць на яе кавалак мяса і паварочваюць яго над агнём да таго часу, пакуль яно не сасмажыцца. Усё гэта збудаванне Пятніцу вельмі спадабалася. Калі ж ён паспытаў смажаніны, захапленню яго не было межаў. Самымі выразнымі жэстамі ён тлумачыў мне, як спадабалася яму гэта ежа. І нарэшце заявіў, што ніколі больш не будзе есці чалавечага мяса. Я вельмі ўзрадаваўся гэтаму. На другі дзень я даручыў яму малоць і прасяваць збожжа, папярэдне паказаўшы, як гэта робіцца. Ён хутка зразумеў, у чым справа, і пачаў вельмі энергічна працаваць, асабліва калі даведаўся, дзеля чаго гэта робіцца. А даведаўся ён пра гэта ў той жа дзень, таму што я накарміў яго хлебам, спечаным з нашай мукі. У хуткім часе Пятніца навучыўся працаваць не горш за мяне. І таму, што цяпер я вымушаны быў карміць 2 чалавек, мне патрэбна было падумаць пра будучыню. Перш за ўсё мне трэба было павялічыць свае пасевы і сеяць больш збожжа. Я выбраў вялікі ўчастак зямлі і ўзяўся абгароджваць яго. Пятніца не толькі старанна, але і вельмі весела і з задавальненнем памагаў мне ў працы. Я растлумачыў яму, што гэта будзе новае поле для хлебных каласкоў, таму што нас цяпер 2, і патрэбна будзе зрабіць запас хлеба не толькі на мяне, а і на яго таксама.
Яго вельмі расчуліла, што я так клапаціўся пра яго. Ён усяляк стараўся растлумачыць мне пры дапамозе знакаў, што ён разумее, як многа мне дадалося зараз спраў, і просіць, каб я хутчэй навучыў яго рабіць розную карысную работу, а ўжо ён будзе старацца з усяе сілы. То быў самы шчаслівы год майго жыцця на выспе. Пятніца вывучыўся даволі прыстойна гаварыць па-ангельску. Ён ведаў назвы амаль усіх рэчаў, якія яго акружалі, і тых мясцін, куды я мог яго пасылаць, дзякуючы чаму даволі талкова выконваў усе мае даручэнні. Ён меў таварыскі і гаваркі нораў, любіў паразмаўляць, і я цяпер мог у дастатковай ступені ўзнагародзіць сябе за доўгія гады вымушанага маўчання. Але Пятніца падабаўся мне не толькі таму, што ў мяне была магчымасць размаўляць з ім. З кожным днём я ўсё болей захапляўся яго сумленнасцю, яго сардэчнай прастатой і шчырасцю. Паступова я адчуў прыхільнасць да яго, ды і ён таксама так палюбіў мяне, як, напэўна, не любіў дагэтуль нікога. Аднойчы мне захацелася распытаць пра яго мінулае жыццё. Я хацеў даведацца, ці не сумуе ён па радзіме і ці не хоча вярнуцца дадому. У той час я ўжо так добра навучыў яго гаварыць па-ангельску, што ён мог адказваць амаль што на кожнае маё пытанне. І вось я спытаў пра яго роднае племя. А што, Пятніца, гэта племя адважнае? Ці здаралася так, што яно перамагала ворагаў? Ён усміхнуўся і адказаў: «О, вядома! Мы вельмі адважныя, мы заўсёды перамагаем у бойцы». Ты кажаш, што вы заўсёды перамагаеце ў бойцы. А як жа так атрымалася, што цябе ўзялі ў палон? А нашы ўсё роўна пабілі тых, шмат пабілі. А чаму ж ты тады казаў, што тыя пабілі вас? Яны ж узялі цябе і іншых у палон. У тым месцы, дзе я біўся, ворага было куды болей. Яны схапілі нас 1, 2, 3 і мяне. А нашы пабілі іх у другім месцы, дзе мяне не было. У тым месцы нашы схапілі іх 1, 2, 3, шмат, вялізную 1000. А чаму ж вашы не прыйшлі вам на дапамогу? Ворагі схапілі 1, 2, 3 і мяне, і звезлі нас у лодцы, а ў нашых на той час лодкі не было. А скажы ты мне, Пятніца, што робяць вашы з тымі, хто трапляе да іх у палон? Таксама звозяць іх куды-небудзь далей і там іх ядуць, як тыя людаеды, якіх я бачыў? Вядома, нашы таксама ядуць чалавека. Усе ядуць. А куды яны іх вязуць, калі збіраюцца іх з'есці? Розныя месцы, куды надумаюцца. А сюды яны прыязджаюць? Вядома, прыязджаюць і сюды, і ў іншыя розныя месцы. А ты тут быў калі з імі? Так, быў. Вунь там быў. І ён паказаў на паўночна-заходнюю ўскраіну выспы, дзе, відаць, заўсёды збіраліся яго аднаплямяннікі. Такім чынам выявілася, што мой сябра і прыяцель Пятніца быў у ліку тых дзікуноў, якія наведвалі аддаленыя берагі выспы і не раз ужо еў людзей у тых мясцінах, дзе потым хацелі з'есці яго самога. Калі я праз некаторы час, набраўшыся смеласці, павёў яго на бераг, туды, дзе я ўпершыню бачыў груды чалавечых касцей, Пятніца адразу ж пазнаў гэтыя мясціны. Ён расказаў мне, што аднойчы, калі ён прыязджаў на маю выспу са сваімі аднаплямяннікамі, яны забілі і з'елі тут 20 мужчын, 2 жанчын і 1 дзіця. Ён не ведаў, як сказаць па-ангельску 20, і каб растлумачыць мне, колькі чалавек яны з'елі, паклаў 20 каменьчыкаў адзін пры адным. Працягваючы гутарку з Пятніцай, я спытаў у яго, ці далёка ад маёй выспы да той зямлі, дзе жывуць дзікуны, і ці часта гінуць іх лодкі, пераплываючы гэту адлегласць. Выявілася, што плаваць тут зусім бяспечна, і ён, Пятніца, не ведае ніводнага выпадку, каб хто-небудзь тут патануў, бо непадалёк ад нашай выспы праходзіць марское цячэнне.
Раніцой яно накіроўваецца ў адзін бок і заўсёды пры спадарожным ветры, а пад вечар і вецер і цячэнне паварочваюць у процілеглы бок. Спачатку мне падумалася, што гэтае цячэнне залежыць ад прыліву і адліву, і толькі значна пазней я выявіў, што яно складае працяг магутнай ракі Арынока, якая ўпадае ў мора непадалёку ад маёй выспы, і яна такім чынам знаходзіцца якраз насупраць дэльты гэтай рэчкі. Палоса ж зямлі на захадзе і паўночным захадзе, якую я лічыў за мацярык, аказалася вялікай выспаю Трынідадам, што ляжыць супроць паўночнай часткі вусця той жа рэчкі. Я задаваў Пятніцы 1000 самых разнастайных пытанняў пра гэту зямлю і яе насельнікаў. Пытаўся, ці небяспечныя тутэйшыя берагі, ці бурнае там мора, ці жорсткія там людзі і якія народы жывуць па суседству. Ён з ахвотай адказваў на ўсе мае пытанні і без усякага ўтойвання расказваў усё, што яму было вядома. Пытаўся я таксама, як завуцца розныя плямёны дзікуноў, якія жывуць у тых мясцінах, але ён паўтараў толькі адно: «Карыбе! Карыбе!» Вядома, мне няцяжка было здагадацца, што ён кажа пра караібаў, якія, мяркуючы па нашых геаграфічных картах, жывуць менавіта ў гэтай частцы Амерыкі, займаючы ўсю берагавую паласу ад вусця ракі Арынока да Гвіяны і да горада Санта-Марта. Апрача таго, ён расказаў мне, што далёка за месяцам, гэта значыць у тым баку, дзе знаходзіцца месяц, ці, інакш кажучы, на захад ад яго радзімы, жывуць такія ж, як я, белыя барадатыя людзі. Тут ён паказаў на мае доўгія вусы. Паводле яго слоў, гэтыя людзі забілі многа чалавекаў. Я зразумеў, што ён кажа пра гішпанскіх заваёўнікаў, якія праславіліся ў Амерыцы сваёй жорсткасцю. Я спытаў у яго, ёсць ці не ў мяне якая-небудзь магчымасць пераплысці цераз мора да белых людзей. Ён адказаў: «Вядома, можна, толькі трэба плысці на 2 лодках». Я доўга не мог уцяміць, што ён хоча сказаць, але нарэшце з вялікай цяжкасцю здагадаўся, што на яго мове гэта азначае вялікую шлюпку, мабыць, у 2 разы большую за звычайную пірогу. Словы Пятніцы мяне вельмі ўзрадавалі. З гэтага дня ў мяне з'явілася надзея, што рана ці позна, а я ўсё роўна вырвуся адсюль, і што за сваю волю буду ўдзячны майму дзікуну.